Смерть за кратами. У магілёўскай калоніі памёр палітвязень. Эканомія выдаткаў. На сталічных прыпынках больш не будуць усталёўваць электроннае табло з раскладам. Белая вежа ў Берасці. Амаль 3 дзесяткі спектакляў і толькі адзін па-беларуску. Вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне па-беларуску і прашу паставіць лайк па трансляцыі, дбаючы пра ўласную бяспеку. Цешыць адно, што больш ніхто не зможа ні фізічна, ні псіхалагічна здзекавацца з майго сына. Гэта словы маці Андрэя Паднябеннага, які памёр у калоніі нумар 15 у Магілёве. Палітвязню было 36 гадоў, у яго засталіся дзеці. Дакладная прычына смерці грамадзяніна Расіі невядомая. Чарговая гібель за кратамі адбылася на фоне неаднаразовых заяваў Трампа пра вызваленне палітвязня ў Беларусі. Ірына Дарафійчук. Чарговая смерць палітвязня за кратамі, пра якую стала вядома праваабаронцам. Андрэй Паднябенны загінуў 3 верасня ў магілёўскай калоніі. Былыя палітвязні сведчаць, што ён займаўся актыўна спортам, у яго не было нейкіх хваробаў. Пра смерць палітвязня паведаміла ў сацсетках ягоная маці. Моя крывіначка, моя пацерачка адбываў непамернае пакаранне ў Магілёве, ПК-15. Нейкая сволач пазбавіла яго свабоды, а затым і жыцця. Адыходзяць найлепшыя. Мае залатыя ўнучачкі засталіся без бацькі. 36-гадовы індывідуальны прадпрымальнік Андрэй Паднябенны на выбарах 2020-го быў назіральнікам. Абураны фальсіфікацыямі, ён пісаў скаргі ў пракуратуру, удзельнічаў у акцыях пратэсту. Затрымалі мужчыну ў лістападзе 2021-го. Больш як праз паўгода суддзя Анатоль Сотнікаў прысудзіў яму 15 гадоў калоніі паводле шэрагу артыкулаў. Пазней да гэтага прысуду дадалі яшчэ год і 8 месяцаў. Былы палітвязень Ягор Марціновіч выказаў у сацыяльных сетках свае думкі наконт прычыны гібелі Андрэя Паднябеннага. Сярэдняму палітвязню, асуджанаму за гвалт у адносінах міліцыянераў, будзе цяжэй, чым таму, хто трапіў па артыкуле за ўдзел у пратэстах. Таму мне нават цяжка ўявіць, якое пекла магло быць створана ў калоніі для Андрэя Паднябеннага, асуджанага за падпал машыны начальніка дэпартаменту выканання пакаранняў. Гэтае меркаванне пацвярджаюць іншыя кейсы, кажуць праваабаронцы. Напрыклад, у дачыненні як Артём Анішчук, калі яго жонка паведамляла пра тое, што яго асабіста збіваў начальнік Лазаренка, бо ў іх справа была звязана з затрыманнем у Новай Баравой і пашкоджаннем машыны начальніка дэпартамента выканання пакаранняў. Вось, таму, канешне, можна казаць аб асабістай помсце. Смерць Андрэя Паднябеннага стала 9-й вядомай гібеллю палітвязня за кратамі. Першым загінуў у няволі актывіст з Бярозаўкі Вітольд Ашурак у траўні 2021-го. Сёлета ў траўні стала вядома пра смерць у пачатку года Валянціна Штэрмера. Пра тое, што, цытата, у даволі блізкай будучыні будуць вызваленыя 1500 зняволеных, ужо некалькі разоў казаў Дональд Трамп. Чаму ж Лукашенка марудзіць з іхным вызваленнем? У цэнтры Еўропы тэрарысты набралі ў закладнікі людзей, так, трымаюць іх у беларускам гулагу і гандлююць. Ідзе звычайны гандаль. Вось, на жаль, сёння няма не выработаны якісь міжнародныя інструменты, які б маглі вось тут і зараз вось пакласці канец гэтаму гандлю. Напярэдадні праваабарончыя ініцыятывы абвясцілі запуск маніфесту «Рэліз Нау» з патрабаваннем вызваліць палітвязняў і заклікам да еўразвязу пачаць гуманітарны дыялог з Менскам. Ірына Дарафійчук, Белсат. Сілавікі працягваюць затрыманні ў межах справы беларускага гаюна. Апошнія з іх прайшлі на мінулым тыдні, пра гэта паведаміў праваабарончы цэнтр «Вясна». Там жа удакладнілі, што цяпер ёсць звесткі пра як найменей 61 фігуранта справы, якога змясцілі пад варту. То бок пераслед гэтых людзей цалкам верыфікаваны і пацверджаны. Агульная ж лічба затрыманых, азначаюць праваабаронцы, значна большая. Для вясны людзей затрымліваюць у межах
крымінальнага артыкулу спрыяння экстрэмісцкай дзейнасці, пераважна мужчынаў. Таксама вядома пра шэраг судовых працэсаў, калі фігурантам прызначылі ад гэтак званай хіміі да пазбаўлення волі ў калоніях. Некаторым затрыманым падаўжаюць меру стрымання ў выглядзе ўтрымання пад вартаю на некалькі месяцаў. Беларускі гаюн, праект, які займаўся маніторынгам актыўнасці расійскага ды беларускага войскаў на тэрыторыі нашай краіны. Таксама ён публікаваў звесткі пра расійскія дроны, што заляталі ў паветраную прастору Беларусі. Праект спыніў працу сёлета ў лютым пасля таго, як доступ да яго чат-боту атрымалі сілавікі. Падзея, што не страчвае актуальнасці і ўжо больш як 5000 гадоў. 8 верасня мы адзначаем Дзень беларускай вайсковай славы, як напамін пра славутую бітву пад Воршаю. З гэтай нагоды Рада БНР узнагародзіла медалямі за баявыя заслугі 75 беларускіх добраахвотнікаў, якія ваююць супраць расійскіх агрэсараў ва ўкраіне і стаяць плячо ў плячо з украінцамі. Бо сёння, як і больш за 5 стагоддзяў таму, Еўропа мусіць супрацьстаяць навале з усходу. Валера Руселік. Слава Воршы ўжо не згорша. Роўна 511 гадоў таму, 8 верасня 1514 года адбылася адна з найбуйнейшых бітваў у тагачаснай Еўропе – бітва пад Воршай. Бітва, без перамогі ў якой аніякай Беларусі сёння магло б і не быць. Гісторыкі да сёння спрачаюцца наконт дакладнай колькасці войскаў, што сутыкнуліся ў той дзень на крапівінскім полі. Але фактам застаецца тое, што маскавітаў было нашмат больш за ліцвінаў. І нягледзячы на гэта, нашыя продкі разбілі нападнікаў з усходу. Гэта ўжо новы тып войнаў рэнесанснай эпохі, калі выкарыстоўваецца розныя тыпы ўзбраенняў, розныя тыпы войскаў, і гэта вымагала складанай каардынацыі. І трэба даць належнае Касаціну Трошскаму, што в прынцыпе ён здолеў у той час вельмі удала вырашыць гэтыя цяжкія задачы. З атрыманнем Беларусю незалежнасці бітва пад Воршай упэўнена ўвайшла ў нацыянальны пантэон нашай краіны як Дзень беларускай вайсковай славы. Вяршыняй святкавання слаўнай перамогі сталася ўрачыстая прысяга на вернасць свайму народу і айчыне, якую 8 верасня 1992 года на плошчы незалежнасці ў Менску склалі 12 беларускіх афіцэраў і каля 3000 жаўнераў запасу. Громадянин Беларуси, поступающий на войсковую службу, присягаю на верность Республике Беларусь и ее народу. Аднак у афіцыйны каляндар Дзень беларускай вайсковай славы гэтак і не трапіў. А ўдзельнікі ягоных святкаванняў зазнаюць ціск і рэпрэсіі з боку ўладаў цягам усяго кіравання краінаю Лукашэнкам. Між тым традыцыя не перарвалася, і з пачаткам расійскай агрэсіі супраць Украіны плячо ў плячо з украінскімі жаўнерамі зноку сталі беларусы. Перамога, якая адбылася на поле ў Воршы больш 500 гадоў назад, а яна была наша супольная. Калі мы дзейнічалі народы, якія супрацьстаялі маскоўскай агрэсіі, дзейнічалі як адзіны кулак. І ліцвіны, і палякі, і з Валыні быў таксама свой кантынгент. Ну і плюс Касаціна Трошскі, это все ж таки по паходжанню русінскі, украінскі князь. І тому, по сутнасці, зараз бітва пад Воршай всплывае як такі сімвал таго, што мы можам супрацьстаяць агрэсіі з усходу разам, калі зможам дамовіцца, скаардынавацца і тады даць такі адлуп ворагу, які зноў ідзе на нашы землі. А таму, перакананыя суразмоўцы Белсату, у Новай Беларусі гэтая дата абавязкова зойме сваё пачэснае месца і ў афіцыйным календары. Бо калі перафразаваць вядомую прымаўку, гуртом не толькі бацьку, але і Маскву біць лягчэй. Валер Руселік, Белсат.
Расійскае кіно на дні беларускага пісьменства ў Лідзе. Тэатральны фестываль «Белая вежа» ў Берасці з адным спектаклем на беларускай мове. Як культурніцкія падзеі ўсё больш страчваюць беларускасць, распавядзе Наста Печанькова ў адмысловым дайджэсце. Прыгожыя дэкарацыі на фоне старажытнага горада, гучная прамова, сустрэчы з дзяржаўнымі пісьменнікамі і новы асфальт. Гэтак у Лідзе сёлета адзначалі Дзень беларускага пісьменства. Это действительно народный праздник, это праздник белорусского языка в первую очередь. Вось толькі беларускай мовы на гэтым свяце было няшмат. Кульмінацыяй дня беларускага пісьменства стала ўручэнне нацыянальнай літаратурнай прэміі. Узнагароду атрымаў Вадзім Баравік з расейскамоўным зборнікам паэзіі «Иду по Минску». Я, как коренной минчанин, посвятил сборник в том числе и с нашей столицы. Сборник разноплановый, это и лирика, и социальная поэзия. Дзяржаўны палітолог, нярэдкі госць эфіраў Григорий Азаронка, больш вядомы сваёй прапагандай і адданасцю Лукашенку, чымся літаратурнай спадчыной. А сколько еще осталось? Успею ли я, что задумал, чтоб время не расплескалось? Чтоб зря не прошли те годы, минуты, часы, мгновения. У другі дзень фестывалю адбыўся закрыты перадпаказ новай прапагандыйскай стужкі класнай рэжысёра Кірыла Халецкага. Карціна, што распавядае пра імкненне выпускнікоў працаваць у беларускіх вёсках, знятая па-расійску, бо частка касту акторы расійскага кіно. Праграма тэатральнага фестывалю «Белая вежа», які штогод адбываецца ў Берасці, амаль уся складаецца з расійскіх спектакляў. 19 з 29 пастановак прывезлі тэатры з Тулы, Краснодару, Масквы, Омску ды іншых гарадоў Расіі. У той жа час беларускі тэатр на фестывалі рэпрэзентуюць 7 айчынных калектываў, і толькі адзін з іх, новы драматычны тэатр Менску, пакажа спектакль па-беларуску. Снова я вижу, как будто во сне тень от кулис. Акробатычныя трукі, спецэфекты і дзіўны вобраз салісткі. Беларуская спявачка Наста Краўченка выпусціла кліп на песню «Матылёк». З гэтай кампазіцыі артыстка выступіць на конкурсе «Інтэрбачанне», што ўжо 20 верасня пройдзе ў Расіі. У Маскве актыўна рыхтуюцца да шоу, там днямі адбылася генеральная рэпетыцыя. Гледачоў на яго набралі з двара. Каля 800 актораў масоўкі апранулі ў нацыянальныя касцюмы і выдалі сцяжкі розных дзяржаваў. Беларуская заўзятарка, напрыклад, мела чырвона-зялёнае палатно і чамусьці какошнік. За 6 тысяч расійскіх рублёў, ці каля $73 у эквіваленце, а менавіта столькі каштавалі дзве здымачныя змены, акторы мусілі паказваць радасць на камеру. Цытата «Мацней за гледачоў Еўрабачання». Як вядома, масоўцы забаранілі негатыўна выказвацца на адрас расійскай арміі, прыходзіць у жоўта-блакітным адзенні ды дэманстраваць экстрэмісцкую сімволіку. Тысячы гарадзенцаў прыйшлі паслухаць канцэрт расійскай поп-спявачкі украінскага паходжання Мары Крамбрэры. Артыстка, што ніяк не выказалася супраць вайны ва ўкраіне, стала хэдлайнеркаю канцэрту да Дня гораду. Гэта не ўпершыню, калі расійскія поп-зоркі выступаюць на дзяржаўных імпрэзах у Беларусі і збіраюць аншлагі. Сёлета беларусы ахвотна наведвалі музычнае шоу Вольгі Бузавай, Ганны Асці, гурта «Рукі вверх» ды іншых. Наста Печанькова, Белсат. У менскага мотавелазаводу можа з'явіцца істотны канкурэнт. Новае прадпрыемства для выпуску ровараў лакалізуюць у свабоднай эканамічнай зоне горадня Інвест. Агульны аб'ём інвестыцый у гэты праект ацэньваюць на 3 мільёны еўраў. Займацца ж ім будзе кампанія «Ровары Макстер», зарэгістраваная ў нашай краіне сёлета ў чэрвені. Новы вырабнік, як заяўлена, будзе мець у лінейцы 15 мадэляў ровараў, у тым ліку гарадскія, горныя і гібрыдныя. Таксама ў планах наладзіць выпуск электраровараў для гарадскога карыстання. Пры гэтым прадпрыемства будзе арыентавацца на экспарт прадукцыі і засваенне новых рынкаў. Аднак ровары пад брэндам «Макстер» і цяпер можна купіць у Беларусі. Іх выпускае кітайская кампанія «Фокстер». Скорее всего, этот китайский производитель, он сейчас заходит на белорусский рынок, чтобы осуществлять производство. Скорее всего, это тоже будет частично сборочное производство тех же китайских велосипедов в Беларуси. В будущем, скорее всего, возможно, вот этот новый завод, да, по производству велосипедов, он будет все-таки специализироваться там на каких-то таких более современных, может быть, более дорогих моделях, на электровелосипедах.
Мотовелозавод, ну, тогда займет такую более базовую нишу там, дешевых велосипедов. На прыпынках грамадскага транспарту ў Менску больш не будуць усталёўваць электроннае табло з раскладам. Пры гэтым ужо дзейныя прылады, а іх на сёння ў сталіцы каля 500, прыбіраць не будуць. Як высветліла выданне «Мінск новасці», прычынай гэткай пастановы адсутнасць сродкаў. У Мінсктрансе журналістам патлумачылі, што падключэнне экранаў на прыпынках патрабуе дадатковых выдаткаў, у тым ліку на электраэнергію. Там жа адзначылі, што сёння ў пасажыраў ёсць мабільныя тэлефоны з доступам у інтэрнэт, з дапамогаю якіх можна спраўдзіць актуальны расклад для пэўнага прыпыначнага пункту. Акрамя таго, час прыбыцця транспарту ад ліпеня можна даведацца па адзіным кароткім нумары 488. Злучаныя Штаты Амерыкі змянілі правілы выдачы візаў. Цяпер беларусы могуць падаваць дакументы толькі ў 2 гарадах – Вільні і Варшаве. Адпаведную пастанову прыняў Дзярждэпартамент ЗША. З 6 верасня турыстычныя і іншыя неіміграцыйныя візы Злучаных Штатаў трэба афармляць у краіне грамадзянства ці сталага пражывання. Для дзяржаваў, дзе консульствы ЗША не працуюць, вызначаны асобны спіс. Нашыя суайчыннікі могуць падацца на візу ў сталіцах Польшчы і Літвы. Расейцам жа пакінулі Астану і Варшаву, украінцам Кракаў і Варшаву. Да гэтага часу прайсці сумоўе і падаць на турыстычную візу ЗША можна было ў любой краіне. Папярэдне прызначаныя сумоўі адмяняць не будуць, але час чакання можа павялічыцца. З 1 лістапада мяняюцца і правілы для іміграцыйных візаў. Беларусам даступная толькі Варшава. Новыя абмежаванні не датычаць дыпламатычных і службовых візаў. Напярэдадні вечарам больш чым на гадзіну месяц цалкам увайшоў у цень зямлі. У гэты ж час частка сонечных прамянёў, якія прайшлі праз зямную атмасферу, дасягнула спадарожніка нашай планеты і афарбавала яго ў незвычайны колер. Кадры поўнага зацьмення месяцу прапануем паглядзець без каментара. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. QR-код на вашых экранах. У апісанні да гэтага відэа на Ютубе інструкцыя, як глядзець і чытаць Белсат бяспечна. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Вітаўтам Сіўчыкам. Безумоўна, закранем тэму палітвязняў. Вітаўт, а што яшчэ? Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Слава воршы ўжо не горша. Слаўся князь Астроўскі. Віншую гледачоў з днём беларускай вайсковай славы. Сёння ж будзем гаварыць не толькі пра герояў мінуўшчыны, але і пра ваяроў сучаснасці. Госцем эфіру будзе ветэран-каліновец Александр Клачко. Будуць таксама іншыя тэмы. Запрашаю застацца і быць з намі. Студыя Белсат. Літаральна праз імгненне. Запрашаем. Пачынаем спадарства з жахлівай навіны дня. У магілёўскай калоніі загінуў 36-гадовы палітвязень Андрэй Паднябенны. Андрэй нарадзіўся ў расійскім Хабараўску, але з дзяцінства жыў у Беларусі. Ён атрымаў адукацыю ў Гомельскім дзяржаўным універсітэце транспарту, працаваў у гандлі, займаўся прадпрымальніцтвам. У Андрэя засталіся жонка і 2 маленькіх дзяцей. Пра смерць сына паведаміла ягоная маці. Дарагія мае, 3 верасня не стала майго любімага сыночка. Мая крывіначка, мая пацерачка адбываў непамернае пакаранне ў Магілёве, ПК-15. Нейкая сволач пазбавіла яго свабоды, а затым і жыцця. Адыходзяць найлепшыя. Мае залатыя ўнучачкі засталіся без бацькі.
Суцяшае толькі адно: больш ніхто не зможа ні фізічна, ні псіхалагічна здзеквацца з майго сына. З 2019 года ён актыўна ўдзельнічаў у грамадскім жыцці, выступаў супраць пунктавай забудовы ў Гомлі, збіраў подпісы, друкаваў улёткі. Падчас выбараў 2020 года быў назіральнікам і неаднаразова заяўляў пра фальсіфікацыі. Выходзіў на акцыі пратэсту. Затрымалі Андрэя ў лістападзе 2021, а затым асудзілі на 15 гадоў калоніі, абвінаваціўшы ў шэрагу цяжкіх артыкулаў, сярод якіх замах на наўмыснае знішчэнне або пашкоджанне чужой маёмасці, стварэнне экстрэмісцкага фармавання, акт тэрарызму. Пазней тэрмін павялічылі да 16 гадоў і 8 месяцаў. Ягоная смерць стала ўжо 9-й у шэрагу трагічных выпадкаў з беларускімі палітвязнямі ў месцах зняволення. І спадарства, з гэтай нагоды мы сёння да вас з наступным пытаннем. Ці паўплывае новая смерць палітвязня на перамоўны працэс з нагоды вызвалення, імавернага вызвалення беларускіх палітвязняў? Калі ласка, выказвайцеся, так паўплывае ці не паўплывае ваше меркаванне гучым крыху пазней. А пакуль сваімі думкамі наконт гібелі ў калоніі Андрэя Паднябеннага з нашым каналам падзяліліся праваабаронца, былы палітвязень Леонид Судаленко, а таксама праваабаронца-дысідэнт BY Марына Касінерова. Давайте паслухаем. За тое злачынства, якое было інкрымінавана Андрею, да, менавіта ў падпале аўтамабіля чыноўніку з гэтага дэпартаменту выканання пакаранняў. Безумоўна, што для яго там у турме, у калоніі стварылі такія умовы, вось, скажу, такія умовы, якіх ён не змог. Як можна каментаваць дзеянне адміністрацыі, якая не глядзіць не на закон, а на тое, якія каманды паступаюць зверху. Паступіла каманда усім палітычным, якія, падкрэсліваю, сядзяць без злачынства. Усе, падкрэсліваю, палітычныя сядзелі, вось як я, як Егор, і ўжо вызваліліся. І тыя, хто сёння сядзіць, яны сядзяць без злачынства. Мы сядзелі, і нашы браты і сёстры да сёння сядзяць толькі за тое, што яны сказалі, не пагадзіліся з той фальсіфікацыяй, з тым хлусам, які ідзе з карыдораў вышэйшай улады. І па гэтаму, як можна каментаваць дзеянні гэтай адміністрацыі, якія адразу па прыезду ў зону нашываюць усім нам ось гэтыя біркі жоўтага колеру, пазначаючы спецыяльным колерам, як калісьці ў гетта пазначалі габрэяў. Я маю на ўвазе нацысцкую Германію ў першую чаргу, так? Вось. Ну, а і адсюль ужо потым усё гэта стаўленне як самай высокай адміністрацыі, я маю на ўвазе начальніка калоніі, так і шэраговых гэтых жаўнераў, гэтых кантралёраў. Вось стаўленне, як толькі яны бачаць гэты жоўтую бірку, яны адразу разумеюць, што з гэтым чалавекам можна рабіць усё, што заўгодна, і нам за гэта, я маю на ўвазе, яны так думаюць, і нам за гэта нічога не будзе. Я хацеў бы выказаць такую наступную думку, што мы, праваабаронцы, кажам, што ў турме людзі не паміраюць, у турме людзей забіваюць. Як толькі дзяржава мяне арыштавала, яна бярэ адказнасць, ну не мяне, а іншага любога чалавека, яна бярэ адказнасць, і не толькі за здароўе, але і нават за жыццё. Па гэтаму мы, праваабаронцы, казалі, і яшчэ раз кажам, што ў турме людзі не паміраюць. Паміраюць людзі дома ці у бальнічнай палаце, паміраюць там, да. А ў турме забіваюць. Па гэтаму, безумоўна, ў незалежнасці ад таго, што з'явілася прычынай смерці, мы кажам пра тое, што турэмная адміністрацыя ад імя дзяржавы забівае людзей, ці яна не аказвае своечасовую медыцынскую дапамогу, ці па іншых прычынах, ці няма медыцынскай дыягностыкі, як у таго Пушкіна, напрыклад, Алеся Пушкіна, што нельга было вылечыць, каб своечасова выявілі гэта захворванне, нельга было ў здаровага мужчыны такога ў сярэднім узросце вылечыць, ды іншых таксама можна было вылечыць. Мы не ведаем пакуль прычыны смерці сённяшняй навіны Андрэя гэтага не ведаем, але я ўпэўнены, што у такім узросце, недзе 35 гадоў, малады мужчына проста так памерці не мог. Паводле звестак
нашай праваабарончай ініцыятывы за кратамі знаходзіцца 1331 чалавек, якіх мы лічым палітычнымі зняволенымі. Канешне, могуць быць нюансы таго, што ў праваабаронцаў не заўсёды дастаткова інфармацыі, але тым не менш я лічу, што такая лічба, яна вельмі блізка к той лічбе людзей, якія сапраўды пазбаўлены свабоды. То, што не сакрэтам з'яўляецца тое, што турма негатыўна ўплывае на фізічнае і псіхалагічнае здароўе людзей. Акрамя гэтага, беларускія турмы – гэта месца, дзе праяўляюць там фізічны і псіхалагічны гвалт дадаткова, акрамя умоваў, якія там ствараюцца для людзей, то людзей катуюць. І мы, калі збіраем інфармацыю ад былых палітзняволеных, дзе яны падвяргаліся гэтым катаванням, усе зазначаюць, што на розных этапах, у тым ліку і перад судом, і пасля суду, яны падвяргаюцца ўсё ж такі дзесьці больш псіхалагічнаму, дзесьці больш фізічнаму, але тым не менш гвалту. І, канешне, гэта можна прыводзіць да такіх трагічных падзей, як было як з Вітольдам Ашуркам, так і зараз гэта з Андрэем Паднябенным, бо былыя палітвязні сведчаць, што ён займаўся актыўна спортам, у яго не было ніякіх хваробаў. Як мы ведаем, што некаторыя палітвязні сапраўды гінуць ад недастатковай медычнай дапамогі. Гэта асобная праблема. Але тут, мажліва, гэта можа быць звязана нават з тым, як памёр ад Вітольд Ашурак. І спадарства, на наше пытанне, ці паўплывае новая смерць палітвязня на перамоўны працэс па вызваленні палітвязняў, адказалі ўжо амаль 60 гледачоў. І адказы размеркаваліся наступным чынам. 63% упэўненыя, што не будзе ніякага ўплыву гэтай смерці на перамоўны працэс. І 37% ўсё ж такі спадзяюцца, што будзе, і адказваюць так. Нагадаю, што апошнім часам прэзідэнт США Дональд Трамп ужо тройчы публічна заахвочваў, заклікаў, каб рэжым Лукашэнкі вызваліў усіх палітычных зняволеных. Таму гэта справа, якая ўсё ж такі мае сур'ёзнае, скажам так, сусветнае нават цяпер значэнне. Мы ад імя рэдакцыі Белсату таксама хацелі б прынесці свае спачуванні сям'і святой памяці Андрэя Паднябеннага, ягонай маці, якая выхавала такога сына. Прыміце, калі ласка, нашае спачуванні. Гэта сапраўды моцны боль, і мы таксама злучаемся ў болю разам з вамі. Цяпер жа ж да іншай тэмы нашага выдання. У Балгарыі, у мястэчку Монтана, сёння распачаліся міжнародныя вучэнні НАТО «Балгарыя-2025». Удзел у іх прымаюць вайскоўцы і ратавальнікі з краінаў саюзніц і партнёраў, у тым ліку з Украіны, Калумбіі і Японіі. Арганізатары прызналі, што ў праграму ўнеслі карэктаванне з улікам вайны ва ўкраіне. З падрабязнасцямі наш карэспандэнт Алесь Сіліч. Вайскоўцы цывільныя службы адпрацоўваюць рэакцыю на розныя крызісныя сітуацыі. Асобны акцэнт робіцца на дзеяннях у выпадку ядравага удару. Ад эвакуацыі насельніцтва да каардынацыі паміж арміяй і ратавальнікамі. У праграме таксама сцэнары супрацьдзеяння дэзінфармацыі ды іншым гібрыдным пагрозам. Вучэнні праходзяць акурат напярэдадні расійска-беларускіх «Захад-2025», што пачнуцца літаральна праз некалькі дзён у нашай краіне. На маё пытанне, ці можна разглядаць Балгарыю 2025 як адказ на Захад, намесніца генеральнага сакратара НАТО Радміла Шекерынска адказала наступнае. Вучэнні «Захад» уже не першы раз праводзяцца без належнай празрыстасці. Фактычна, яны сталі спробаю падману з боку Расіі, каб абысці тыя прынцыпы, якія яна сама калісьці прызнала. Масква працягвае гэтую практыку, выкарыстоўваючы вучэнні і як інструмент прымусу супраць сваіх суседзяў. Мы добра ўсведамляем, што адбываецца, асуджаем такую практыку і застаёмся пільнымі, бо ведаем, што сапраўды значаць стрымліванне і абарона. Дарэчы, Балгарыя выступае не толькі гаспадыняй гэтых вучэнняў, але і краінай, што востра адчувае ўразлівасць рэгіёну. Для афіцыйнай Сафіі гэта спосаб паказаць сваю падрыхтаванасць і падкрэсліць важнасць калектыўнай абароны. Міністр унутраных справаў гэтай краіны Дэніэл Мітаў у сваёй прамове звярнуў увагу на тое, што сучасныя выклікі патрабуюць гатовасці да самых складаных сцэнарыяў.
Сённяшні свет адрозніваецца ад таго, што мы ведалі раней. Апошнія геапалітычныя падзеі паставілі нас у складаную сітуацыю і прывялі да драматычных зменаў у сферы бяспекі. Мір далікатны, і мы не можам успрымаць яго як нешта сама сабой зразумелае. Саюзнікі мусяць мець магчымасці справіцца з усім спектрам крызісаў, якія могуць нас закрануць. Да вучэнняў далучыліся і падраздзяленні з краінаў-партнёраў, сярод іх Малдова і Украіна. Для гэтых краінаў удзел у натаўскіх вучэннях яшчэ і магчымасць прадэманстраваць сваю гатовасць дзеяць разам з партнёрамі. Для нас сапраўды вельмі важна падзяліцца досведам і атрымаць новыя веды, каб вынесці як мага больш карыснага з гэтых вучэнняў. Мы можам зрабіць тое, што ў нашых сілах цяпер, а ў будучыні палепшыць свой патэнцыял і здольнасці. Украина сегодня представляет 3 команды: подразделение подвойного разминования и іншых специальных працаў, группа ратаўнічых працаў и отделение радыацыйнай, хімічнай и биологичной обороны. Асноўныя сцэнары вучэнняў пачнуцца ўжо заўтра. У цэнтры ўвагі каардынацыя вайсковых і цывільных службаў, дзеянні пры тэхнагенных катастрофах і супрацьдзеянне гібридным пагрозам. Алесіліч, Белсад, Монтана, Балгарыя. Сёння 8 верасня дзень беларускай вайсковай славы. У гэты ж дзень у 1514 годзе пад Воршай адбылася адна з найвялікшых бітваў у гісторыі нашага народу. Аб'яднаныя войскі Вялікага княства Літоўскага і Польскага каралеўства пад кіраўніцтвам гетмана князя Канстанціна Астроскага атрымалі слаўную перамогу над маскоўцамі. Ну а напярэдадні дзень беларускай вайсковай славы адзначылі ў Беластоку ля скверу вольнай Беларусі. Удзельнікі згадвалі бітву пад Воршай і падкрэслілі яе значэнне для сённяшніх падзеяў. Выходзім, таму што гэта вельмі важна сёння ў сітуацыі, калі ідзе вайна ва ўкраіне, тысячы беларускіх добраахвотнікаў ваююць з маскоўскім войскам, якое з 2022 года вядзе вайну ва ўкраіне. Сёння мы адзначаем адну з чарговых нашых перамогаў над маскавітамі. На жаль, гэта не апошняя перамога, а я спадзяюся, што апошняя канчатковая наша перамога яшчэ наперадзе. І мы ушановуем гонар нашай зброі, гонар нашай славы, беларускай, літвінскай, славы Рэчы Паспалітай. Таму мы тут. Сёння вельмі важны дзень для Беларусі, для беларускай гісторыі. Сёння дзень Аршанскай бітвы. Хацелось бы першае, што сказаць, слава Воршы ўжо не горша, слаўся князь Астроскі. І менавіта ў гэты дзень мы разам з нашымі сябрамі, літоўцамі, палякамі, украінцамі святкуем гэты дзень як перамогу над нашым агульным ворагам. Жыве Беларусь! Жыве вечна! А до нашага эфіру далучаецца Александр Клашко, ветэран Каліновец, кіраўнік камісіі каардынацыйнай рады па нацыянальнай і рэгіянальнай бяспецы. Спадар Александр, добры вечар. Добрый вечар. Добрый вечар, вітаю вас. Па-першае, канешне ж, віншуем з днём беларускай вайсковай славы, і ці шмат віншаванняў ўжо сёння атрымалі? Дзякуй вялікі, наўзаем. Гэта наша агульнае свята, якое трэба памятаць. Не шмат, скажу шчыра, але лічу гэта вельмі важным днём. Мала даносім да грамадскасці, што 8 верасня гэта дзень зараз беларускай вайсковай славы. выправім, я думаю, гэты момант. Спадар Александр, а калі казаць пра добраахвотнікаў, пра людзей, якія змагаюцца цяпер, а не 500 гадоў таму, што для іх азначае дзень 8 верасня? 8 верасня гэта дзень, які пабеда, барацьба з ворагам, якую мы працягваем сёння. То бок тады наш вораг была Масква, сёння наш вораг той самы. І пакуль гэты вораг нас вынішчае на сённяшні дзень, і мы спрабуем абараніцца ад гэтага, аднавіць сваю незалежнасць, якая яна была, стаць гаспадарамі на сваёй зямлі, такімі, як былі нашы продкі. І сёння гэты вораг, ён адбірае гэту магчымасць у нас.
сёння на беларускай зямлі не беларусы гаспадары, а для мяне гэта акупанты і калабаранты. Тая ўлада, якая захапіла беларускую зямлю сёння. Цяжка з вамі не згадзіцца, калі ў Беларусі пераследуюцца праявы беларускасці, нацыянальныя сімвалы, беларуская мова звяртае таксама на сябе увагу. Наконт Дня беларускай вайсковай славы сваё меркаванне Белсату таксама выказаў удзельнік клубу гістарычнай рэканструкцыі «Інвіктус» 1863. Гэта такі адмысловы клуб, які адраджае традыцыі паўстання Кастуся Каліноўскага. Вось спадар Алексей Трубкін падзяліўся з намі сваім меркаваннем. Давайце паслухаем і вернемся да нашай размовы. Тады гэта была такая адна з найбольш, напэўна, яскравых нашых супольных перамогаў. І вось так склалася гістарычна. Можа быць, ёсць іншае меркаванне, што, можа быць, беларусам варта абраць дзень войска які-небудзь іншы, напрыклад, дзень, калі з'явілася менавіта беларуская армія як такая ў 91-м годзе. Іншыя кажуць, што, можа быць, варта адзначаць дзень стварэння беларускай вайсковай камісіі, альбо, то бок, скажем, гэта яшчэ дагэтуль да канца не, можа быць, не беларусы, можа быць, паміж сабой яшчэ не дамовіліся, але так гістарычна склалася, што вось ёсць гэты дзень, ёсць вось гэты дзень перамогі падворшай, які здаўна адзначаецца менавіта як дзень перамогі, дзень беларускай, украінскай, літоўскай супольнай перамогі, тым ліку і польскай. Польшчы гэта таксама лічыцца адна з такіх найбольш адметных бітваў, дзе ўдзельнічалі палякі. Карацей, вось прынамсі цяпер мне здаецца, што гэта такі дзень, які аб'ядноўвае насамрэч вось усіх, і беларусаў, палякаў, літоўцаў, украінцаў. Так што мне падаецца, што ён вось найбольш пасуе і варты таго, каб памятаць, ушаноўваць і прамаваць. Гісторыя, але беларусы, як паказвае таксама ваш прыклад, спадар Александр, ваююць за сваю свабоду і сёння. А якія ёсць патрэбы у сучасных беларускіх герояў, у сучасных беларускіх ваяроў? Чаго вы таксама чакаеце ад беларускай грамадскасці? Ведаеце, сённяшняе свята гэта такая лакмусовая папера свой-чужы. То бок беларус, які святкуе 23 лютага сёння, гэта беларус, які больш сімпатызуе Расіі. Беларус, які разумее значэнне свята 8 верасня і святкуе яго як дзень вайсковай славы. Гэта беларус, які разумее, што такое Беларусь і гатовы змагацца за свабоду. Якія патрэбы? Той шлях, які я прайшоў, той шлях маіх пабрацімаў, які я бачу, я скажу так, што я прыходжу да высновы, што шанаваць герояў звычайна прасцей ужо пасля перамогі, пасля таго, як яны ужо 100 гадоў, сотні гадоў, як ужо загінуўшыя, мёртвых шанаваць прасцей. Я прыйшоў да такой высновы, і сёння, на жаль, у нас, беларусаў, мы пазбаўлены сваёй дзяржавы, але я бачу, нават літоўскія добраахвотнікі ў Літве, ёсць свая дзяржава, але нават яны застаюцца па-за ўвагай, калі вяртаюцца з вайны. Што тут казаць пра нас, пра беларускіх добраахвотнікаў? Патрабуецца, я разумею, што дзейным добраахвотнікам гэта асобная тэматыка, і многія на сённяшні дзень баяцца падтрымліваць дзейных добраахвотнікаў, лічачы гэта вайсковай тэмай. Гэта правільна, канешне, асцерагаючыся вайсковую тэму, але ў той жа час я стукаюся з тым, што многія беларусы, еўрапейцы, яны асцерагаюцца і падтрымліваць ветэранаў, падтрымліваць сем'і загінуўшых ветэранаў, лічачы таксама гэта вайсковай тэматыкай. Дапамога патрэбна, я лічу, патрэбна ў першую чаргу разумець нас, добраахвотнікаў, нашу матывацыю і разумець, што нашы сем'і, пакуль мы там змагаемся, сем'і загінуўшых, яны патрабуюць падтрымкі ў першую чаргу беларусаў. І падтрымка разнастайная і псіхалагічная, і дзесьці я лічу вельмі важна удзяліць увагу дзеткам добраахвотнікаў, каб яны разумелі, што беларусы
аддаюць пашану учынкам іхніх бацькоў. Вось, і каб наша пакаленне падрастала на таком прыкладзе, а не на прыкладзе таго, што воевали малайцы, а зараз самі. Спадар Александр, я б хацела яшчэ аднесціся да вашых словаў свой-чужы. І сапраўды, з аднаго боку мы маем тысячы добраахвотнікаў, якія ваююць на баку Украіны, але з іншага боку мы таксама ведаем, што беларусы ідуць ваяваць і супраць украінцаў. На днях праект «Хачу жыць» украінскі выклаў спіс, там амаль 600 імёнаў, і сёння стала вядома, што кіберпартызаны апрацавалі гэты спіс тых, хто падпісаў кантракт з расійскай арміяй. Там у пералічаным спісе каля 57% асобы, якія мелі судзімасці ці знаходзіліся ў крымінальным вышуку. Тым не менш, гэта беларусы, гэта як у такой сітуацыі з разуменнем таго, што беларусы ваююць па абодва бакі жыць, як гэта ўспрымаць? Ведаеце, я ўжо да гэтага прызвычаюся трошкі там, як гэта ўспрымаць. Ну, такое жыццё, яно непростае, яно складанае, і сёння гэтыя беларусы, хто ваюе на баку Украіны, на баку Расіі, гэтых беларусаў рэжым Лукашэнкі не чапае, то бок яны вольна ходзяць па беларускай зямлі, а і той жа момант беларусы, якія ваююць на баку Украіны, яны ўспрымаюцца рэжымам прамаскоўскім рэжымам Лукашэнкі як ворагі, і сваякі там, хто трапляе ў палон, як Васіль Верамейчык, яны пераследуюцца рэжымам Лукашэнкі. Бок з аднаго боку перся тых, хто за Украіну, і поўнасцю ігнаравання дзеянняў тых, хто забівае украінцаў на баку Расіі. Вось, мае адносіны, калі гэтыя людзі будуць са зброяй у руках бараніць Маскву на маёй зямлі, на беларускай, на украінскай зямлі, на чужой для Расіі зямлі, калі гэтыя беларусы за зброю ў руках будуць бараніць злачынны рэжым Лукашэнкі, то гэта ворагі, з якімі я буду змагацца не на жыццё, а на смерць. А калі яны складуць зброю, то я ўжо буду па-іншаму да іх адносіцца і ўжо па-іншаму іхнія кейсы разглядаць. Залежыць ад абставін і ад таго, які бок, якую пазіцыю яны зоймуць у той час, калі будзе вырашацца канчатковы лёс Беларусі. Сёння 8 верасня ўсё ж такі таксама свята ў нашым нацыянальным календары. Вось у 92-м годзе афіцэры беларускія ўпершыню прымалі вось такую урачыстую прысягу на вернасць Беларусі. Сярод іх быў, напрыклад, Мікола Статкевіч, палітвязень, які ўжо шмат гадоў пераследуецца рэжымам. Што б вы вось у гэты святочны, так ці інакш дзень хацелі б таксама пазычыць беларусам, якія вашыя пажаданні таксама для нашых гледачоў? Ведаеце, я, мабыць, скажу словамі Астрожскага, будьце варты сваіх продкаў, сваіх бацькоў, сваіх продкаў, якія змагаліся за волю, за незалежнасць. Дзякуй вялікі за гэтыя словы. Беларусь будзе вольней. Мы таксама спадзяемся на гэта і да гэтага ідзем, спадзяемся як народ. Спадар Александр Клачко, ветэран, кляйновец, быў з намі на сувязі, а цяпер кіраўнік камісіі каардынацыйнай рады па нацыянальнай і рэгіянальнай бяспецы. Размаўлялі мы пра нашае свята, дзень беларускай вайсковай славы 8 верасня. Спадарства, калі вы глядзіце нас на Ютубе, ставце ўпадабанні, пакідайце каментары пад нашай трансляцыяй. Як гэта зрабіць бяспечна, ўжо зараз патлумачым у нашым відэа. Як бяспечна глядзець і чытаць Белсат. Падтрымлівайце нас толькі тады, калі гэта не пагражае вашай бяспецы. Не выкарыстоўвайце сапраўднага імя ў сацыяльных сетках. Гэта першая перашкода для сілавікоў, каб вас ідэнтыфікаваць. Перад выхадам з дому або паездкаю за мяжу ачысціце тэлефон. Выдаліце палітычныя допісы, каментары і падабайкі. Навучыцеся карыстацца VPN-ам. Гэта дапаможа на выпадак, калі заблакуюць YouTube ці іншыя сервісы. Карыстайцеся бяспечным месенджерам. Выкарыстоўвайце P-Telegram, версію ад кіберпартызанаў з магчымасцю схаванага акаунту і кодам доступу. Больш падрабязна на нашым сайце. Там вы знойдзеце інструкцыі і парады, як заставацца ў бяспецы.
А цяпер час рэгіянальных навінаў, якія мы падрыхтавалі разам з журналістамі праекту БГ Медыа. Жыхар дому нумар 10А на вуліцы, Ленінскай у Барысаве у канцы чэрвеня паказаў тыктоку хлеўныя дзверы, якія паставілі ў ягоным пад'ездзе камунальнікі з УП «Жыллё». Замест нармальных уваходных дзвярэй там паставілі ўжываныя неадпаведнага памеру, якія абабілі бляхай. У пачатку верасня ў пад'ездзе сапраўды з'явіліся новыя металічныя дзверы з кодавым замком, але без абсурду зноў не абышлося. Снова Борисов, снова Ленинская 10А. Наконец-таки свершилось чудо. УП «Жилье» установило нам вот такую вот новенькую, красивенькую металлическую дверь с кодовым замком. Ну, конечно, наше Борисовское УП «Жилье» не было бы Борисовским УП «Жилье», если бы сделали все по-людски. Подскажите мне, как мне теперь попасть домой? Вы бы хоть объявление повесили. Вы что, издеваетесь? Когда вы начнете к людям по-человечески относиться? А цяпер да сельскагаспадарча-палітычнай тэмы. Беларуска паказала ў тыктоку абгаджаных кароў, якія ходзяць у сярэдзіне непрыбранага кароўніку. Яна ўдакладніла, што зняла відэа ў Чавускім раёне. Да моманту, як відэа выдалілі, яго паглядзелі больш за 200 000 разоў. Пад ролікам напісалі больш за 3000 каментароў. Некаторыя шкадавалі кароў, не змаглі нават даглядзець відэа да канца. Іншыя мяркуюць, што такога дараваць нельга і прапануюць пасадзіць у турму старшыню калгасу ды іншых адказных за гэта людзей. Жыхарка Віцебску Вольга Мацвеева паказала ў тыктоку палату радзільнага дому, у якой нядаўна ляжала. На ейную думку, пабываўшы там аднойчы, перахочацца нараджаць. Жанчына звярнулася да ўладаў з просьбаю прыняць захады, каб адрамантаваць радзільныя дамы і бальніцы. Адчуванне, што рамонт там рабілі апошні раз яшчэ ў 90-х, а можа і раней. Супрацоўнікі Губазіку затрымалі намесніка дырэктара хімічнага прадпрыемства, калі мужчына атрымліваў хабар. Аказалася, што з леташняга сакавіка да сёлетняга верасня топ-менеджер атрымаў ад кіраўніка камерцыйнай фірмы амаль 75 000 рублёў. Узамен ён адгружаў прадукцыю хімічнага прадпрыемства, каб схаваць схему. Намеснік дырэктара карыстаўся некалькімі тэлефонамі, а сустрэчы прызначаў у розных рэгіёнах краіны. Следчыя распачалі крымінальную справу, мужчыну пагражае да 15 гадоў пазбаўлення волі. Цяпер ён застаецца ў ізалятары часовага ўтрымання. Такія былі рэгіянальныя навіны, а цяпер да навіны менавіта, якая, скажем так, трошкі ўнутраная нашага тэлеканалу. Але не толькі нашага, это перш за ўсё навіна для гледачоў. На Белсаце у важны для гісторыі Беларусі дзень выходзіць новая гістарычная праграма «Сармацкі вуз» ад стваральнікаў Высоўска-Рыны. Што яна сабою ўяўляе? Што чакае нашых гледачоў? Глядзіце на канале Белсат кожны другі панядзелак месяца, пачынаючы сёння, а таксама на YouTube-канале Белсат Гістары. Новы гістарычны праект Белсату ад Тимоха Акудовіча. Віктор, я вось зразумеў, што беларусам не хапае маштабу мыслення. На самой-то справе гісторыя яна не мае меж. Яна перасякаецца нейкімі сюжэтамі, узаемасувязямі ў самых розных кавалачках свету, у тым ліку ў Польшчы. Я думаю, што ў нас ёсць місія расказаць пра гісторыю Польшчы, а ў ёй пашукаць цікавыя сюжэты з гісторыі Беларусі. Што ты пра гэта думаеш?
Неважно, что ты про это думаешь, сбирайся. Пра агульную гісторыю Польшчы і Беларусі. За Баляслава Храбрага чаго ты ўчапіўся? Баляслав Храбрых это як, не ведаю, як у гісторыі Беларусі Усяслав Чарадзей. Это не самы першы вядомы князь, але вельмі важны, без якога, нічога не адбылося. Забытыя гісторыі, постаці і падзеі, што сфармавалі лёс абедзвюх нацыяў. Копіць тут жаваць, паехалі на Гнезна, покажу табе. Паехалі, хутчэй даедзем, хутчэй вернемся. Аўтар і вядоўца праграмы «Сармацкі вуз» Цімоха Кудовіч ужо зараз з намі разам у студыі. Добрый вечар. Добрый вечар. Канешне ж, да першай серыі «Сармацкага вуса» засталося зусім мала. 20:45 беларускага часу ўжо будзе ў эфіры. Ну, а мы, канешне ж, ужо трошечкі паглядзелі, бо на Ютубе можна гэта зрабіць. І пачатак. Беларусам не хапае маштабу мыслення. Менавіта так пачынаецца гэты выпуск. Чаму? Мне падаецца, што ад пачатку была такая думка, я нават прагаворваю у пачатку, што вось у мне ў дзяцінстве была такая кніжка «100 пытанняў адказу па гісторыі Беларусі». Так, яна ва ўсіх была, і гэта цудоўная кніжка, там цудоўна ўсё распісана, но часам ёсць адчуванне, што і праз 30 год мы прагаворваем тое ж самае. Яно трэба для маладых пакаленняў, але часам хочацца паглядзець далей. А далей это значыцца паглядзець на гісторыю сваіх суседзяў і ўбачыць там сваю гісторыю. І вось як бы даўно круцілася думка, што так як мы ўжо ў Польшчы, трэба скарыстацца этой магчымасцю, паглядзець на гісторыю Польшчы вачыма беларуса і ўбачыць там і саму гісторыю Польшчы і адсылкі да беларускай гісторыі. Ну і вось мы скарысталіся этой магчымасцю. Былі вусы з Карыны, цяпер сармацкі вуз. Растлумачце, калі ласка, таксама так можа больш шырока. Хто такія сарматы? Тут мы просто не хотели губляць сувязь с папярэдняй перадачай, таму ўзялі вуз. У каго вусы ёсць? Гэта альбо шыкоўныя вусы там пілсудскага Леха Валенса з 20-го стагоддзя, альбо нам хацелася глыбей, і таму відавочна сарматы ў першую чаргу ў галаву прыйшлі. Гэта вобраз шляхціча Польшчы, Вялікае княства Літоўскага, пэўны стыль паводзінаў, такі кодэкс бусідо тутэйшай шляхты, вельмі цікавы, рамантычны вобраз, які мы вырашылі таксама скарыстаць у назве перадачы. Але тэма вусоў вас, бачу, не адпускае. Хочаце даказаць, што не ўсё з вусамі дрэнна? Так, вусы, яны прыцягваюць увагу, вось, спрыяюць дыскусіі, то мы вырашылі, застацца таксама на этой тэме. Да пераемнасці паміж праграмамі, то таксама гледачы могуць расчаравацца, калі не ўбачыць катоў. Мы вырашылі, што хай коцікі крыху адпачнуць, мы іх пакідаем на чыста беларускія праекты, а ў падарожжа ўсё-такі паедзем па Польшчы, у нас там з'явіліся новыя персанажы, бабры, мы падумалі, што это будзе больш аўтэнтычна. Вось гляджу таксама на кадры, якія за вашай спінай, акурат гэта вытрымкі з вашай перадачы, звярнуў увагу на княжа Мешка, так як і хрысціў Польшчу. І калі мы кажам пра супольную гісторыю нашай айчыны і Польшчы, часцей гаворым альбо пра Люблінскую вунію, альбо пра час пасля Крэўскай вуніі, а вось такія нейкія, не ведаю, сярэднявечныя матывы, больш такія глыбокія, калі мы кажам там пра пачаткі польскай дзяржаўнасці, яны ўвогуле маюць нейкія супольныя пункты з Беларусю. Маюць, канешне. Польскае княства пачынала развівацца таксама, як і старадаўнія рускія княствы на землях Беларусі і Украіны ў свой час, там Кіеўская Русь. І яны паралельна ішлі, у іх процьма перасячэнняў, пра які мы мала ведаем. Бо, напраўду, мы все неблага ведаем гісторыю Польшчы ад Люблінскай уніі, бо у нас там уже агульныя князі, агульныя каралі, і там мы ўжо можам пагаварыць спакойна і пра Стэфана Баторыя, і пра Панятоўскага. Але калі глянуць глыбей, мы там ва ўсіх тых баляславах пачынаем блытацца. Але ж процьма беларусу зараз жыве ў Польшчы, падарожнічае па Польшчы. Тут цудоўная турыстыка, прыгожыя гарады, і падумалася, што класна было б, каб людзі вот таго ж на Баляслава Храбрага ўжо атаясамлялі са зразумелым баляславам, які хадзіў аднойчы на Кіеў, які адзін з першых прынёс каталіцызм на нашыя землі, на землі Беларусі і Украіны, які такім чынам павязаў дзве гэтыя краіны. Хадзіў на Кіеў, але вось ліцвіны і русіны таксама хадзілі
пераходзілі на тое самае мазавецкае княства, часам вось Пра гэта будзе ў далейшых выданнях. Дарэчы, згадваюцца класічныя радкі: каб любіць Беларусь нашу мілую, трэба ў розных краях пабываць. Ці гэтыя падарожжа па Польшчы дапамогуць беларусам зразумець лепш сябе і сваю краіну таксама? Я ўпэўнены, што так. У нас будзе панарастаючы ўсё больш і больш гісторыі Беларусі ў гэтых выданнях, і да Люблінскай уніі відавочна дойдзем. Таму будзе, канешне. Таму у нас як бы задача і паказаць гісторыю Польшчы, бо мы лічым, што гэта важна, бо яна падобная, яна блізкая, яна перасякаецца. Але ў гісторыі Польшчы знайсці беларускія сюжэты, іх немала. Калі кажам пра агульныя сюжэты, сёння свята 8 верасня, дзень беларускай вайсковай славы. Ведаем, што ў бітве пад Воршай пад агульным кіраўніцтвам Канстанціна Астроўскага былі таксама, дарэчы, і польскія атрады, не толькі ліцвіны. У нейкай ступені зноў можна знайсці такі пункт, які вось яднае нашыя народы. Вось тут на магіле невядомага жаўнера таксама выбітая Орша ў Варшаве, напрыклад, так, з даты 1514. Але ёсць такое вось пачуванне, прынамсі, я такі нейкі стэрэатып вынес, вось калі яшчэ меў магчымасць да хаты вяртацца ў Беларусі, калі рос, што значная частка нашага грамадства як быццам бы, ну, не тое, што не ведае гісторыі, а яна жыве ў нейкай іншай матрыцы. Калі ты прыходзіш на экскурсію ў нейкую установу, табе пачынаюць расказваць пра нейкага там Петра I, які ўвогуле абсалютна не кіраваў, напрыклад, нават на землях, так, і запомніўся ў Беларусі вельмі дрэнна тым, што там забіваў манахаў. І ёсць гэта пачуццё, што нас як бы штучна пхаюць у гэтыя абдымкі Расіі, а адначасова занядбоўваюць, не расказваюць нам пра гэтыя вось сувязі з нашымі іншымі суседзямі. Ну вось мы спрабуем гэту праблему вырашыць. Мне падаецца, што і першая праблема, я як экскурсовод заўважаў, што яна, дзякуй Богу, паціху сыходзіла, што ўсё-такі ўсё больш і больш беларусаў даведвалася, што там не трэба ад Пятра святкаваць там Новы год у Беларусі, да, вось і ўсё такое. Але праблема застаецца, я цалкам згодны. У цяперашніх сітуацыях пагроза яшчэ большая. І адзін з варыянтаў выйсця гэта паказаць беларусаў у кантэксце еўрапейскай гісторыі, так, паказаць, а якім чынам, ну, у тым ліку пра сувязь гісторыі, ну, вот, у нашай сітуацыі з гісторыяй Польшчы. Вось, таму так, гэта, мне падаецца, это пра маштаб, да, што мы мусім глядзець на Беларусь у маштабе еўрапейскай гісторыі. А для гэтага трэба часам і па Польшчы пападарожнічаць. Гледачы, канешне ж, калі глядзяць на гэтыя кадры, ўсё роўненька, складненька, але заўсёды застаецца пытанне, а што было за кадрам? Нейкі самы цікавы момант падчас тых здымкаў, якія ўжо былі, можаце прыгадаць? Ну, вельмі прыемна было бачыць гатовасць там музейных супрацоўнікаў польскіх з намі супрацоўнічаць. Яны лёгка адгукаліся, адкрывалі там нам свае скарбонкі, архівы. Вось, калі мы казалі, што мы там беларускае тэлебачанне, Белсат, некаторыя ведалі, падтрымлівалі, і вот такая вялікая ўдзячнасць тым, хто нас прыняў і дапамог нам рабіць эту перадачу. Сутыкаўся з гэтым таксама, прызнацца, нават вось я рабіў закупы нядаўна на раёне сваім і прыйшоў, пазналі і сказалі, што я на Белсаце працую. Прытым гэта не была беларуская. Так што цікава, бо таксама Белсат ёсць у многіх кабельных сетках унутры Польшчы. Спадар Цімох, вось напрыканцы нашай размовы 8 верасня, сёння святочны дзень, вы таксама вось прафесійны гісторык, які завітаў у нашу студыю. Што б вы маглі вось так коротка пажадаць нашым гледачам з нагоды вось гэтай гадавіны бітвы пад Воршай? Можа, у вас ёсць нейкія такія адмысловыя зычэнні для гледачоў Белсату? Ой, ну хочется, каб все бітвы засталіся ў мінулым, каб мы іх святкавалі вот такім чынам, як бітвы старадаўняе сярэднявечча. На вялікі жаль, гэта сярэднявечныя бітвы цяпер адбываюцца у рэальнасці, таму мае зычэнні найперш ваярам, якія на фронце ваююць, вось, беларускім добраахвотнікам. Дзякуй вялікія за гэтыя словы. У нашай студыі быў Цімох Акудовіч, які вось неўзабаве літаральна сёння ўжо. 20:45. Праграма «Сармацкі вуз». Аўтар і вядоўца гэтай праграмы спадар Цімох быў з намі ў студыі. Дзякуй вялікі, што завіталі і распавялі такія цікавыя рэчы. Дзякуй. Дзякуем. Спадарства, напрыканцы яшчэ такі лёгкі, прыемны матэрыял. З Кітаю рака Янзы, якая стагоддзямі злучае культуры і лёсы, стала ідэальным фонам для гэтага відовішча пад назвай «Чэмпіянат свету ў водных відах спорту па уінгфойл рэйсінгу». 70 спартоўцаў з розных куткоў планеты выйшлі на старт, каб змагацца не толькі між собку, але і са стыхіяй. Магутныя плыні выпрабоўвалі на трываласць нават самых дасведчаных удзельнікаў, і толькі самыя стойкія здолелі ўтрымаць рытм хваляў і ветру. Далей без каментара.
Гаспадарства, дзякую, што былі з намі. У студыі працавала Анастасія Русецкая. Вітаўт Сіўчык. Да наступных сустрэчаў на Белсаце і зычым спакойнага вечара.